Ведаеце гэтыя беларускія прымаўкі? А што яны на самой справе азначаюць? Кажуць, не такі чорт страшны, як яго малююць. Класіка народнай мудрасці. Але што гэта? Гэта пра тое, што нашы страхі часта перабольшаны. Экзамен, сустрэча. Не так страшна, як здаецца. А яшчэ народная мудрасць кажа: гаспадар добры, што сабака на ланцугу. Думаеце пра строгага начальніка? На самой справе гэта пра чалавека, які толькі здалёку выглядае грозным. А блізка падыдзеш — дабрэйшая душа. І моя любімая, язык да Кіева давядзе. Не, гэта не пра навігатар. Гэта пра тое, што калі не ведаеш, проста спытай. Чалавек спытае, ніколі не заблудзіць. Прабачце, а як прайсці ў бібліятэку? Вось так. Подписывайтеся, каб пазнаць сапраўдны сэнс нашай мовы і не прапусціць новыя гісторыі.